мікрафон выключи. Добра. Шановная спадарня Святлана, шановныя Бэла і Михаил, вот я думаў, што я тут самы стары прадстаўнік дыаспоры, так сказать, 24 гады в эміграцыі, але аказалася Михаил на один год даўжэй, хаця мы абодва з Віцебска. Вот Віцебск нейкі такі паставшчык дыаспоры. Я вас вітаю по дорученню старшыні Рады БНР Івонкі Сурвілы адсюль з Прагі, горада, дзе вельмі старыя беларускія традыцыі, ім больш як 500 гадоў, калі пачынаецца з Карыны, які тут упершыню выдаў беларускую кнігу. І мы можам прыгадаць 20-е гады мінулага стагоддзя, калі сюды пераехалі заснавальнікі БНР, прэзідэнт Рады БНР і адзін і другі, і адсюль яны пачыналі сваю дзейнасць. А потым вось гэтая дзейнасць, гэтыя прадстаўніцтвы Рады БНР, яны разышліся па еўрапейскім кантыненце і не толькі па Европе, і ў Лацінскай Амерыцы, і ў Паўночнай Амерыцы, і нават у Аўстраліі былі вось гэтыя беларускія асяродкі, якія прасоўвалі ідэю таго, што Беларусь была незалежнай, Беларусь мае права быць незалежнай і Беларусь будзе незалежнай. Прасоўвалі гэту ідэю найперш палітыкам, кіраўнікам урадаў, парламентаў, прэзідэнтам тых краінаў, дзе яны жылі. Я вось думаю, што сёння і Святлана Ціхановская, і Павел Латушка на ўласным прыкладзе могуць сказаць, наколькі вот гэта цяжка гаварыць з палітыкамі на тэмы, якія не тычацца непасрэдна вот іх краінаў. Як бы все так за дэмакратыю, але да канкрэтных нейкіх дзеянняў вельмі цяжка людзей прыцягнуць. Дык вот я скажу, што цягам дзесяцігоддзяў, напрыклад, паседжанне амерыканскага кангрэсу 25 сакавіка кожны год пачыналася з выступленняў прадстаўнікоў беларускай дыаспоры, выступаў беларускі святар, хтосьці сенатараў, вот так вот было. І так нешта падобнае было ва ўсім свеце. Вот сёння мы бачым такую актывізацыю дыаспоры, ведаеце, гэта і новыя людзі прыходзяць, і, можа быць, тыя актывізаваліся, хто раней не зусім палітыкай цікавіўся. Гэта і добра, і дрэнна. Дрэнна таму, што гэта выклікана такімі сумнымі прычынамі ў Беларусі. Дрэнна, конечно, але добра вельмі тое, што гэта все сапраўды нераўнадушныя людзі, якім баліць сэрца і душа за Беларусь. Ну, пазіцыя Рады БНР адназначна была выказана Івонкай Сурвілай яшчэ некалькі месяцаў таму. Рада БНР падтрымлівае Ціхановскую Святлану в яе намаганнях за незалежнасць, за свабоду, за вызваленне палітычных вязняў. Ну, зрэшты, як і ўсіх, хто зараз апынуўся за мяжой і ці даўно тут жыве і працуе на беларускую справу. Я вот яшчэ хачу ад сябе крыху сказаць. Вот вы можете прачытаць у інтэрнэце, ну і нават некаторых нашых выданнях беларускіх незалежных пра тое, што вот яны з'ехалі, мы тут за Беларусь змагаемся, а вот яны з'ехалі. І вот ідзе нейкі такі, так сказаць, падзел на вот мы тут, а яны там. Вот ведаеце, я як депутат Верховного Совета, як адзін з аўтараў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце, тады БССР была в 90-м годзе, як той чалавек, які вот гэтай рукой 25 жніўня 91-го года галасаваў за незалежнасць Беларусі в авальнай зале, я магу сказаць, што калі б не праца беларускай дыяспоры, калі б не іх кнігі, калі б не іх радыёперадачы, вось не гэтыя намаганні, я, як савецкі школьнік віцебскі, Михаил, я думаю, пацвердзіць мае словы, мы тады, вот у 70-х годах, 80-х, як студэнты, ні слова не ведалі ні пра БНР, ні пра бел-чырвоны белы сцяг, ні пра саму гэтую ідэю незалежнасці, ну, якая просто абсалютна выглядала нечым фантастычным, а ввогуле за такія словы ў Савецкім Саюзе людзі атрымлівалі тэрміны. Таму я думаю, што вось гэтая ввогуле любы падзел, конечно, дрэнны, як тут уже вот Бэла сказала, але падзел, калі ўжо хоча нехта праводзіць, то ён ідзе не па лініі дзяржаўнай мяжы, так сказаць, вот Беларусь ці па-за межамі, а па тым, наколькі хутка, наколькі горача б'ецца сэрца за Беларусь, наколькі мы все аддана і актыўна працуем. Яшчэ раз вас вітаю ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, жадаю усім сустрэць, добра па магчымасці сустрэць і каляды, і каталіцкія, і праваслаўныя, і хануку, хто адзначае, хто не адзначае, а зусім нічога, тады добра сустрэць Новы год, выйсці з гэтай коронавіруснай пандэміі здаровымі, ну а палітычную пандэмію, я думаю, што мы все пераможем. Жыве Беларусь!
Жыве вечна. Жыве вечна. Дзякуй.